Но пакуль яшчэ застаецца час сённяшняй сустрэчы, прапануем невялікую радыёпастаноўку «Аксана» паводле апавядання Івана Шамякіна. Дзеючы асобы і выканаўцы. Аксана – народная артыстка Беларусі Лілія Давідовіч. Савелій, муж Аксаны, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Уладамірскі. Свякруха Аксаны, народная артыстка СССР Галіна Макарова. Вася, сын Аксаны, актрыса Маргарыта Громова. Павел Пятрович, прафесар, народны артыст Беларусі Павел Кармунін. Ад аўтара заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ілья Курган. Рэжысёр радыётвора Марына Троіцкая, год запісу 1965. Дзень пачаўся звычайна. Мне, можа, трохі незвычайна. Першы прачнуўся сын, бо дзён колькі назад бацька накрычаў на дзяцей, што яны бязлітасна эксплуатуюць маці. Аксана чула, як Вася прабраўся на кухню, чыркануў запалку, паставіў на пліту чайнік. Хоць, уласна, не сын яе разбудзіў, а свякруха. Знарок гэта робіць. Бо ведаю, што Савелій спіць, хоць з пушкі страляе, я прачынаюся ад любога шороху. Што гэта я? Нядобра гэтак пра старога чалавека думаць. Лизка, вставай! Лизка, мучыш! Вот не отчаплюся! Вставай! Вставай, Лизка! Давай! О! Ой, гэта Эліза. Каго яна ўдалася, такая распешчаная, непаслухмяная, эгоістычная? Пераходны ўзрост. Вось у мяне дык не было гэтых пераходных дзівацтваў ні ў 16, ні ў 20, ні ў 45. Бо ніхто мяне не песціў. А хто ж Васю з Лізай песціць? Сама ж я? Савелій не вельмі шчодры на ласку. Старая не любіць унукаў, бадай, што гэтак жа, як і мяне. Уставаць трэба. Ці даць дзецям сёння сабрацца самім? Безумоўна, трэба прывучаць, але ж хіба ўлежыш? Не паядуць як след, а Ліза худая, часта галава баліць. А Вася што-небудзь забудзе, то сшытак, то падручнік. Ой, займеш як за першакласнікамі. Ну, трэба глянуць. Ну, снедаеце? А навошта ты, мама, устала? Тише, Вася, спять все. А навошта ты, мама, устала? Мы сами. Сами. Лиза, что ж ты съела, як маленькая, ну? А Лиза полизала и мне показала. Вася. Боится, что потолстее. Пошли. Вася. Пошли, а то спозднимся. Вот куриная голова. Вася. Ну, идите. Ты ничего не забылся? Не. Пошли. Правёўшы дзяцей, Аксана пачала гатаваць сняданак для мужа і свякрухі, якія падымаліся заўсёды разам. Калі жылі ў сваім доме, старая ўладарыла безраздзельна і пачынала кожны новы дзень трохі не пасярод ночы. Але калі пераехалі ў гэтую новую кватэру, свякруха паступова шмат да чаго ў доме стала абыякавай і толькі пільна і раўніва сачыла, як нявестка корміць яе сына. Савелій любіў паесці сытна і смачна. І як заўсёды, так і сёння старая, седзячы за сталом, з любасцю назірала за ім. Еш, сыночак.
Тимо не смачно? Ешь. Ну, что я роблю? Ешь. Я, мать, люблю поснедать. Снедание з'ешь сам, обед подели с другом, ну, а вечеру отдай ворогу. Трасца им ворогом нашим, а не вечера. Сметанки бери, сметанки. Беру. Полова 9, Савелий, ты спознишься. В эту час у центре сотни таксишных граюсь. Хто ж шоферу не подвезе своего загадчика майстерні, а? Мне здаецца, што непрыгожа выкарыстоўваць гэтак службовае становішча. Нічога. Цяпер, калі дыплом у кішэні, можна пакарыстацца. Цяпер не баюся, што які-небудзь спрытны інжынерык скульне мяне з гэтага месца. Ужо ж при такой сем'і інстытут скончыў. А ось нелёгка, маці было. Ой, нелёгка, сыночек ты мой. Ой, нелёгка. Нелёгка, не. І ўсё ж я думаю, што хоць ты загадчык, Ну, каго бачыш... пакінь ты гэту твою наіўную кнігагандлёвую сумленнасць. Ну, нічога тут не бачу. Ужо, правильно. Ну, все. А, пайшоў. Ты хутка? Праз гадзіну. Ну, то бывайце. Ну, бывай, сыночек, бывай. Бывай. Ой, забыла спытаться у тебя. Может, Аксана працавала ў кіёску кнігі, газеты, часопісы у геалагічным інстытуце. Яна любіла сваю работу, любіла назіраць, як велізарнае фае запаўняецца студэнтамі, прафесарамі, барадатымі геолагамі, якія, вярнуўшыся з тайгі, у інстытуцкіх лабараторыях апрацоўвалі вынікі сваіх разведак. Амаль кожны з іх чапляўся за яе кіёск. Ого, колькі сёння новых часопісаў. А? Нядзеля. Смена. Новый мир. Огонек. Звезда. Ой. Пакуль пакупнікоў няма, хоць прагледзець. Ну. Аксана разгарнула новы нумар аганька, вокладка якога, здавалася, яшчэ была ліпучая, і друкарская фарба пахла чамусьці трохі падапрэлым сенам. Нарыс. Рэпрадукцыі маладых мастакоў. Вершы. Што гэта? У правым кутку старонкі яна ўбачыла маленькае, не вельмі выразнае фота. Яна, маладзенькая ў простай кофтачцы, і Васіль у гімнасцёрцы з пятліцамі лейтэнанта. Рванулася сэрца ў мінулае, ударыла болем і жалем. У чыстым возеры яе слёз расплылося маленькае фота, а потым выйшаў з гэтага возера слёз і небыцця жывы чалавек. Васіль, Вася мой, каханне маё адзінае, шчасце кароткае, як бліскавіца. За колькі хвілін у тумане слёз яна зноў перажыла і сваё кароткае шчасце, і доўгае гора. Колькі яно цягнулася шчасце? 1 год. Потым вайна. Цяжарна апынулася тут, у Сібіры. Тут нарадзіла і пахавала дачку. Гора страты і невядомасць. Невядомасць. Ой. Толькі праз год я даведалася, што ты не вярнуўся з баявога задання. Не вярнуўся ў верасні 41-га. Я ўсё роўна чакала цябе, Вася. Я чакала цябе ўсю вайну. Я чакала 3 гады пасля вайны. Ёй нялёгка было асушыць вочы і прачытаць дробны шрыфт. Разбіраючы на днях хату майго дзеда Івана Сільчанкі,
Калгаснікі знайшлі ў падстрэшшы дакументы лётчыка Багуновіча Васіля Несцеравіча. Старэйшыя вяскоўцы помняць, як загінуў савецкі сокал. Зноў наплывалі слёзы. Літары плавалі, радкі зліваліся. Яна чытала, як біўся Васіль з 6 нямецкімі сцярвятнікамі, як збіў 2, як потым упаў на поле яго самалёт, як калгаснікі пахавалі ўначы лётчыка на высокім беразе Сожа. Але імя яго не помнілі. Бо дзед, які схаваў дакументы, неўзабаве пасля вайны памёр. Цяпер мы ведаем прозвішча, імя лётчыка, і да свята перамогі збудавалі на яго магіле помнік-абеліск. Просім рэдакцыю надрукаваць наша пісьмо і гэтае фота, дзе лётчык зняты, відаць, з жонкай. Картачка ляжала ў яго камсамольскім білеце. Добрый день, тетя Катя. Добрый день, тетя Катя. Добрый день. Оксана Гавриловна. Что с вами, Оксана Гавриловна? Ой, даруйте, товарищ профессор. Павел Петрович. Что здарылася? Кто вас покрыўдзіў? Война. Война? Я не зусім разумею. Вось, Аганёк. Толькі сёння я даведалася, дзе загінуў і дзе пахаваны мой муж. Павел Петрович чытаў доўга гэта каротенькае пісьмо ў рэдакцыю. Аксана ўбачыла, што вочы яго пад залатым пенсне зрабіліся вільготнымі. Напэўна, яму нешта нагадала водгулле вайны. Картачка ляжала ў яго камсамольскім білеце. Можа, такім чынам родныя і блізкія В. Багуновіча даведаюцца, дзе яго магіла. Сакратар камсамольскай арганізацыі калгаса «Перамога» С. Худыш. Так, Оксана Гавриловна. І праз 20 год вайна стукае ў нашы сэрцы. Вось мы з жонкай таксама збіраемся з'ездзіць на магілу сына у Германію. У Германію? Так. Дзе іх толькі няма магіл нашых сыноў. Звычайна за вячэрай яны збіраліся ўсе разам і вырашалі сямейныя справы. Саромілі Васю за 3, хвалілі Лізу за 5. Савілі расказваў прыгоды, якія пачуў за дзень ад таксістаў. Звычайна за вячэрай дабрэла і свякруха. Цікава расказвала пра старыя часы. Аксана любіла вячэры. Яны хораша ядналі сям'ю. Але ў той дзень яна чакала вечара са страхам, з душэўным трапятаннем, з узрушанасцю. Ой. Что гэта с тобой, Аксюта, не разумею? Не то быццам ты волку на латарэйны білет выйграла, не то твой кіёск абрабавалі, а? Мама, і правда, увесь час маўчыш? Я хотела пасля вячэры. А что такое? На работе нешта? Не. Вось, паглядзі. Огонек? А что там? У канцы. О,
Молодая. И твой первый муж. Ну так, мама? Так. Что там такое? Ну, дайте же мне глянуть. Свякруха паглядзела і натапырылася, як бы пачуўшы небяспеку, гатовая абараняць сына ад любой навалы. Савелий чытаў доўга. Потым, адарваўшыся ад часопіса, паглядзеў на маці. Ешь, сынок, ешь. Вечера простыня. Поспею. Ну? Ну, цяпер я ведаю, дзе ён загінуў, дзе яго магіла. Ну? Я павінна паехаць. Бо хто ж яго застаўся блізкі? Маці памерла. Хто прыедзе на яго магілу? Чужыя людзі збудавалі помнік. Колькі білет туды каштуе? Колькі б не каштаваў, я паеду. Правильно, мама. Ну, тихо, тихо. Запярэчыць. Не адпусціць. Мне здавалася, што я кахаю Савелія. Не так, як Васю, але кахаю. Сям'я. Сяброўкі зайздросцяць майму сямейнаму шчасцю. Ён маўчыць. Чаму ён маўчыць? Чаму ён маўчыць, Божа мой? Ну чаму гэта вы ўсе змоўклі? Ліза? Ліза, у нас сёння ў класе. Ну, тихо, тихо. Повечерили? Ну, спать идите. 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 Савелий, я... Я пойду талерки помою. Слёзы з вачэй беглі, як вада з крана. Не былі такія ж гарачыя. Оксана вытерла твар мокрыми руками под рушником. Не, я не могу жить у такой непэўнасці. Трэба паклікаць Савелія ў спальню, пагаварыць з вока на вока, без дзяцей, без свякрухі. Ён жа разумны, разважлівы. Я ж не набівалася яму ў жонкі, ён прасіў сам. Я ж 17 год казала яму, што ніколі не забуду сваё першае каханне. Ён разумеў, суцяшаў. Не, ён зразумее. Пойду и скажу. Пойду. Але ў калідоры Оксана спынілася. Ты бачыш, куды я цяну? За дзвярэй пакоя свякрухі чулася злоснае шыпенне. З табою жила, дзяцей прыжыла, а пра яго думала. Хіба ж я не казала табе, сынок, не асцерагала, не жаніся на ўдаве. Чужая жонка да труны будзе чужой. Эць, што надумала? Кінуць жывога мужа, дзяцей, свякруху, якой можа тыдзень да смерці, лецець у блізкі свет. А ўсё ад таго, што ўладу над табою взяла. Ты ж як целё перад ёй. А ну! Во. На маці ты і крикнуць можаш, а ёй слова баішся сказаць. Ну, каб цыкнуў добренька, то выкінула б з галавы. Колькі не каштуе, ўсё адно паеду. Бачка якая, бачы? Ну, покиньте, мама.
Во. На маці дык можна. Покиньте. Ой, Покиньте, бо я так само солдат. И так само мог застаться там. ой, что ты, сынок? Бог с тобой. Так, мама, мог застаться. Дык няўжо вы не жадали б, каб яшчэ хто, акрамя вас, помніў мяне і захацеў прыехаць, пакланіцца на маю магілу. Гарачая хваля ударила Аксану ў грудзі. Савелий. Яна прытулілася да сцяны і закрыла рукамі твар. На канале «Культура» гучала радыёпастаноўка «Аксана» па апавяданні Івана Шамякіна. Рэжысёр Марына Троіцкая, рэдактар Бэла Шарашэўская, гукарэжысёр Віктар Лішчанок, гукааператар Лілія Казлова. Год запісу 1965.